Припинок. Центральная городская больница. Автобус рухается по маршруту номер 38. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Стафеєва. Припинок – Стафеєва. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Дом ветеранів. Припинок – Дом ветеранів. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Ліцей. Припинок – Ліцей. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Усходняя. Паважаныя пассажиры, не забывайте своечасова оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Прыпынак – Усходняя. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Школьная. Припинок – Школьная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Орловская. Припинок – Орловская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Молодежная. Припинок – Молодежная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Центральная поликлиника. Паважаныя пассажиры, будьте узаемна ветлівымі. При выходе из автобуса дапамажыце инвалидам, пожилым людям, жанчынам и детям. Припинок – Центральная поликлиника. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Богданчука. Припинок – Богданчука. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Завод. Припинок – Завод. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Центр молодежной творчости. Припинок – Центр молодежной творчости. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Зеленая. Паважаныя пассажиры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Прыпынак – Зеленая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Мопра. Припинок – Мопра. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Бульвар космонавтов. Припинок – Бульвар космонавтов. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Гоголя. Припинок – Гоголя. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Університет. Паважаныя пасажиры, будьте уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці,
Трымайцеся за поручні. Прыпынак універсітэт. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак цэнтральны рынак. Прыпынак цэнтральны рынак. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак парк 1 мая. Прыпынак парк 1 мая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак маставая. Прыпынак маставая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак брэсцкіх дывізій. Прыпынак брэсцкіх дывізій. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак аэрадромная. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак аэрадромная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак беларуская. Прыпынак беларуская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак лысая гара. Прыпынак лысая гара. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак завод бытавая хімія. Прыпынак завод бытавая хімія. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак магазин прадтавары. Паважаныя пасажыры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Прыпынак магазин прадтавары. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак дуброўка. Прыпынак дуброўка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак знешштранс. Прыпынак знешштранс. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак інкафуд. Прыпынак інкафуд. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Кацін-Бор. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак Кацін-Бор. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы.